У дывізіёне А спаборнічаюць хакеісты, якія маюць магчымасць займацца ў фізкультурна-спартыўных установах са штучным льдом. Але сёння ўсё адносна. Каманды, у чыіх гарадах няма лядовых арэн, ездзяць на трэніроўкі да суседзяў. Дваровыя каткі пры цяперашніх зімах праіснуюць максімум тыдзень за ўвесь сезон. У маладзічні спаборнічалі на працягу тыдня 7 каманд. Балельшчыкі актыўна падтрымлівалі ўсіх. Мы пришли с классом, чтобы посмотреть на вообще всю битву за эту золотую шайбу. Я первый раз на хоккее, так что не могу сказать точно, кто выиграет. Вообще игра очень интересная, потому что команды довольно как-то быстро на льду ездят. Интересно наблюдать. Смотришь, в один момент шайба тут, а в другой момент она уже на другом конце поля. Пришла сюда со своими одноклассниками и подружками. Вообще, впечатление от игры просто замечательно, потому что, это в любом случае интересно, это хоккей. У фінале сышліся каманды Салігорска і Барысава. Адны з фаварытаў турніру жодзінскія хакеісты прайгралі гарнякам з футбольным лікам 3-2 і ўжо з трыбун балельшчыкаў назіралі за гульнёй. Салігарчане давялі сваю пераможную серыю да канца. З лікам 4-3 завяршыўся фінальны матч, і каманда з горада беларускіх калейшчыкаў будзе абараняць гонар сталічнай вобласці на рэспубліканскім турніры. Цяпер разбор палётаў разам з трэнерамі ў партыі трэніроўкі і надзеі на месца ў прызавой тройцы. За финальную игру немного обидно, да, проигрывали, но почти сравняли счет, немного не хватило времени. Так, в целом выиграли всех, только проиграли Солигорску. Команда настроена очень хорошо выступить на республиканских соревнованиях. Поскольку мы старались здесь показать лучший результат, и показали. Конечно, расслабились, немножко позабивали нам, старались, чтобы выиграли. Было тяжело, все команды сильные с каждым годом. На ўрачыстай цырымоніі закрыцця турніру былі адзначаны лепшыя хакеісты, а граматы, кубкі і медалі атрымлівалі каманды Салігорска, Барысава і Жодзіна. З 2 па 8 студзеня ўжо ў новым годзе адбудзецца традыцыйны калянны турнір, на якім лепшыя каманды рэспублікі пазмагаюцца за права стаць лепшымі. А ў лютым лядовы палац «Маладзечна» прыме хакеістаў дывізіёна групы Б, дзяцей і падлеткаў старэйшай і малодшай групы на чарговы абласны турнір. Очень важно сегодня развивать не только такой турнир, а вообще массовый спорт и детский спорт. У нас в стране, в частности в Минской области, создаются все условия для того, чтобы можно было развивать физкультурно-спортивные движения. Алла Маркелова, Алексей Андреевский, МКТВ.